Добрый вечер. Запрашаю на навіны па-беларуску і без цэнзуры. У студыі аб'ектыву Вольга Старасціна. У сённяшнім выданні спадарства пабачыць. Мэтанакіраваная изоляция. Незаконные сродки представников закону. Для того, чтобы запугать свидетеля или, в частности, подозреваемого, чтобы он или себя оговорил, или оговорил товарищей. Ан непокоится про Беларусь, ды закликае спыніць рэпрэсіі. Пернікі скончыліся. Европа прымае рашэнне аб санкцыях. Это очень серьезно скажется и на всем остальном. Куды знікаюць арыштаваны 19 снежня ў Менску? Як аказалася, гэтага не ведаюць не толькі іхныя сваякі ды калегі, але нават адказныя за следства. Чарговым таямніча зніклым аказаўся экс-кандыдат на прэзідэнцтва Алесь Михалевич. Што сталася з адным з галоўных удзельнікаў плошчы? Спрабаваў высветліць Ян Бабіцкі. Галоўнае, што ты ўжо такі шчаслівы, як быццам выйграў выбары. Пачатак выбарчай барацьбы Алеся Михалевича летась. У такой кандыцыі экс-кандыдата на прэзідэнцтва хутчэй за ўсё цяпер не пабачыш. Як ён пачуваецца, ды ўвогуле што з ім? Блізкія арыштаванага не ведаюць. Мы былі ў СІЗА нумар 1 на Валадарскага, мы былі ў бюро прапускоў КДБ, адвакат тэлефанаваў і афіцыйна запытваўся у СІЗА Жодзіна. Сказали, что никакой информации не дают, и информация от группы следователей КГБ. Раней Алеся Михалевича ўжо перавозілі са следчага ізалятара КДБ ў СІЗА на Валадарскага, не паведаміўшы пра гэта ні адвакату, ні сваякам. І толькі больш як праз суткі з'явіліся непацверджаныя пакуль звесткі пра тое, дзе Михалевич цяпер. Я его увидел в среду вечером и вчера пытался к нему попасть в СИЗО на Володарского. Сегодня мне стало известно, что его перевели в следственный изолятор КГБ. Дзе дакладна трымаюць Михалевича, сёння не ведалі нават у галоўным управленні ўнутраных справаў Менгарвыканкаму, якое распачало крымінальную справу. Падобную адсутнасць інфармацыі праваабаронцы называюць проста беззаконнем. Нарушается закон об адвокатуре. Адвокат имеет право в любой момент, в любое время, на неограниченное время прийти и встречаться со своим обвиняемым. Извините, бегать, искать, это он же не пропал где-то в другой стране. Такая ситуацыя ўзнікае не ўпершыню. Што адбывалася з моцна збітым экс-кандыдатам на прэзідэнцтва Владимиром Некляевым, цэлы тыдзень не ведаў ніхто. Его целенаправленно добивают, убивают. Вот сейчас его убивают. Толькі пасля шматлікіх патрабаванняў сваякоў і прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі паказаць Некляева, да яго пусцілі адваката. Як сцвярджаюць праваабаронцы, міліцыя мэтанакіравана ізалюе арыштаваных. Такие дела делать для того, чтобы запугать свидетеля или, в частности, подозреваемого, чтобы он или себя оговорил, или оговорил товарищей. Держать в вакууме. Их сейчас главная задача, и не только Михалевич, как я говорю, а всех остальных, и Некляева, Санникова, Бондаренко, держать в вакууме, чтобы они не понимали, что происходит. Але што адбываецца, добра разумеюць сваякі ды паплечнікі арыштаваных. Хоць тое, ці Алесь Михалевич насамрэч цяпер у СІЗА КДБ, канчаткова пацвердзіцца толькі заўтра, калі ад родных прымуць перадачу. Ян Бабіцкі, Аб'ектыў. Хваля паслявыбарчых рэпрэсіяў не спыняецца. 2 гадзіны таму гомельскі КДБ правёў ператрус у кватэры журналісткі аб'ектыву Ларысы Шчыраковай. Вобшук адбыўся і ў кватэры Юрыя Клімовіча, даверанай асобы Віталя Рамашэўскага. Шэраг мясцовых актывістаў атрымаў з камітэту позвы на допыты. Абвінавачанне ў арганізацыі да ўдзелу ў масавых беспарадках выставілі сёння Уладзіміру Лобану, які раней адбыў 10 дзён адміністрацыйнага арышту. На волю, аднак, актывіст не выйшаў. Спачатку ён стаў падазраваным, а цяпер ужо абвінавачаным у крымінальнай справе. Такім чынам, у справе аб масавых беспарадках праходзяць ужо 32 абвінавачаныя. У тым ліку 4 экс-кандыдаты на прэзідэнта. Падазраваных надалей 14. Сур'ёзную заклапочанасць сітуацыі ў Беларусі выказаў генеральны сакратар Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Пан Гі Мун занепакоены як хадою прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне, так і падзеямі пасля іх. Пра гэта паведаміў прэс-сакратар палітыка.
Пан Гі Мун выказвае занепакоенасць у сувязі з працяглым утрыманнем пад вартаю журналістаў, апазіцыйных кандыдатаў і іхных прыхільнікаў. Ён заклікае вызваліць іх, а таксама ў поўнай меры прытрымлівацца правоў чалавека і належных заканадаўчых працэдураў. Таксама генеральны сакратар ААН выказаў шкадаванне ў сувязі з тым, што ўрад Беларусі вырашыў закрыць офіс АБСЕ ў Менску. Місія працавала ў Беларусі цягам 12 гадоў. Мандат прадстаўніцтва АБСЕ не працягнулі пасля таго, як арганізацыя признала прэзідэнцкія выбары недэмакратычнымі. Ужо заўтра міністры замежных справаў дзяржаў Еўразвязу абмяркуюць пытанне ўвядзення санкцыяў супраць уладаў Беларусі. Неўзабаве даведаемся, якія канкрэтна прымуць рашэнне. Але ўжо цяпер вядома, што разглядаюцца варыянты як палітычных, так і эканамічных абмежаванняў у дачыненні афіцыйнага Менску. Падрабязней Сергей Марчык. Уводзіць ці не санкцыі супраць беларускага рэжыму ў адказ на палітычныя рэпрэсіі. І калі так, то якога кшталту? Над такім пытаннем ужо трэці тыдзень разважаюць еўрапейскія палітыкі. Агульнай думкі на гэты конт не маюць і шэраговыя беларусы. Если действительно Евросоюз, вот эта связь, это на самом деле имеет какой-то, то есть играет какую-то важную действительно роль, то по большому счету, да, это, возможно, есть выгода. Я вообще не понимаю, почему так поставлен вопрос, чтобы, если мы перестанем, и Лукашенко отойдет от власти. Я, допустим, за Лукашенко. Экономику, политику. Я не специалист. И для меня это затруднительно ответить. Не знаю, это пусть они сами решают, короче. Не мое дело, собственно. Больш смелае, чым перад камераю, гэтае пытанне абмяркоўваецца ў інтэрнэце, дзе днямі з'явілася заява беларускіх блогераў. Яе аўтары просяць захад спыніць фінансаванне ўладаў Беларусі, не набываючы таннага беларускага паліва. Один раз заправіўшы аўтамабіль беларускім бензінам, кожны жыхар Еўропы аплочвае. Прыкладна 2 гумовыя дубінкі, якімі ў Беларусі збіваюць жанчын, старых і дзяцей на мірных дэманстрацыях. Прыкладна 1 аформлены бот для працаўніка спецыяльнай міліцыі, якім ён будзе таптаць і біць грамадзянаў сваёй краіны. Заробак аднаго працаўніка спецыяльнай міліцыі Беларусі прыкладна за 10 гадзінаў катаванняў і збіванняў жанчын і дзяцей. Паводле адмыслоўцаў, увядзенне эканамічных санкцыяў супраць афіцыйнага Менску сапраўды можа істотна обмежевать притек валюты в державный бюджет. Те мощности, которые сегодня есть в нефтепереработке, будут загружены в лучшем случае на 30%. А это очень серьезно скажется и на всем остальном, потому что беларуская экономика, она цэнтралізованая экономика. Што ж да саміх еўрапейцаў, то, як сцвярджаюць эканамісты, у адваротным кірунку імаверныя санкцыі працаваць не будуць. Адсутнасці беларускага паліва на еўрапейскіх рынках ніхто не адчуе. Белорусские нефтепродукты в общем объеме потребления нефтепродуктов в Европе составляют где-то 1,6–1,7%. Это, в общем-то, несущественно. Это несущественно может отразиться на состоянии европейского рынка нефтепродуктов. А гэта яшчэ адзін фактар, які можа падштурхнуць еўрапейцаў да ўвядзення эканамічных санкцыяў. Праўда, ці здолеюць такія крокі змяніць сітуацыю ў нашай краіне? Я лічу, што крок на ўвядзенне санкцыяў на гандаль нафтапрадуктамі з Беларусю, ён не толькі малаверагодны, але і дастаткова глупы. І тыя, хто патрабуюць ўвядзення такого кшталту санкцыяў, яны, хутчэй, зноў-такі разважаюць у логіцы барацьбы з рэжымам. Ці санкцыі сур'ёзна пашкодзілі б рэжыму, сказаць пакуль цяжка. Аднак эксперты пагаджаюцца ў адным. У іх выніку знізяцца прыбыткі звычайных грамадзянаў. Таму не менш важна пераканаць іх, што вінаватыя ў гэтым не Еўропа, а беларускае кіраўніцтва. Сергей Марчык, Аб'ектыў. У 200 разоў павялічыўся біржавы збор на куплю замежнай валюты. Цяпер ён складае 2% ад сумы аперацыі. Рашэнне Савету валютна-фондавай біржы пракаментаваў Аб'ектыву Станіслав Богданкевич, былы старшыня Нацыянальнага банку Беларусі. Таким путем обеспечить сбалансированность внешней торговли невозможно. Надо новому правительству Г.С. Мясниковичем было бы разработать комплексную программу нормализации экономики, повышения конкурентоспособности и сбалансирования экспорта с импортом. Это как укол комара для нашей экономики.
Паводле папярэдніх звестак, цягам апошняга года аб'ём аперацыяў з замежнымі валютамі павялічыўся напалову. Аб'ём жа гешэфтаў на пазабіржавым рынку скараціўся амаль на такі ж адсотак. Павелічэннем коштаў аперацыяў з замежнымі валютамі ўрад спадзяецца спыніць гэтую тэндэнцыю. Але незалежныя эксперты называюць гэты крок неапраўданым. І гэта далёка не ўсе тэмы. Што яшчэ спадарства пабачыць у аб'ектыве? Прадказальны адказ. Верховный суд не задоволил скарги Костусева. Спорт, музыка, интернет. Эффективный сродок зменшить напругу и позбавиться агрессивности. Будни зняволеных у европейских турмах. Вынікі прэзідэнцкіх выбараў канчатковыя і пераглядацца не будуць. Верховны суд Беларусі не задаволіў патрабавання экс-кандыдата на прэзідэнцтва Рыгора Костусева перагледзець рашэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі аб прызнанні прэзідэнцкіх выбараў. У сваёй заяве палітык пералічыў шматлікія парушэнні, зафіксаваныя незалежнымі назіральнікамі ды сябрамі камісіяў падчас выбараў прэзідэнта. Але паводле суддзі Жукоўскай, што разглядала справу, падставаў распачынаць крымінальную справу няма. Экс-кандыдат адзначае, што яго не здзіўляе сутнасць адказу, але яго непаслядоўнасць. З аднаго боку, Верховны суд прызнаў, што праз гэтую інстанцыю можна абскардзіць вынікі выбараў, з другога, што дзейнае заканадаўства не прадугледжвае такога абскарджання. Перад падаваннем скаргі ў Верховны суд Рыгор Костусеў звяртаўся непасрэдна ў Цэнтральную выбарчую камісію, але і там палічылі, што выбары прайшлі адпаведна з законам. Свінны грып, які летась пагражаў планеце пандэміі, вяртаецца. Першыя смяротныя ахвяры хваробы выявілі ў суседніх з Беларуссю, Польшчай ды Літве. Агляд найбольш важных падзеяў замежжа глядзіце ў матэрыяле Вольгі Кляўчэні. Асобныя смяротныя выпадкі вірусу AH1N1 выявілі ў Польшчы, Літве, а таксама ў Харватыі ды Босніі. У Великобрытании ж колькасць памерлых ад свінога грыпу сягнула 45 чалавек. Аднак медыкі запэўніваюць, што сёлета пандэмія не паўторыцца, а штам грыпу можа пагражаць жыццю толькі калі пацыент мае іншыя сур'ёзныя хваробы. Палітычная адказнасць за масавыя закалоты на поўдні Кыргызстану ляжыць на часовым урадзе краіны ды кіраўніцтве Ожскай вобласці. Да такіх высноваў прыйшла адмысловая камісія, якая расследавала чэрвеньскія міжэтнічныя сутыкненні. Спецслужбы неаднаразова папярэджвалі кіраўніцтва краіны аб магчымасці хваляванняў, але рэакцыі не было. Паводле канчатковых звестак загінулі 426 чалавек. Камісія таксама усталявала датычнасць да закалотаў прыхільнікаў і сваякоў Курманбека Бакіева, якія фінансавалі сутыкненні і рыхтавалі да ўдзелу ў іх баевікоў. Да частковай эвакуацыі з-за паводкі рыхтуецца 2-мільённы горад Брысбен на ўсходнім узбярэжжы Аўстраліі. Яго мэр заявіў, што ў чацвер горад чакае катастрофа. Затопленымі акажуцца 6,5 тысяч будынкаў. Дагэтуль загінулі ўжо 12 чалавек, больш за 70 прапалі без звестак. Стыхія зруйнавала чыгунку і змыла аўтадарогі. Адрэзанымі ад свету застаюцца больш за 20 гарадоў. Сіноптыкі ж прагназуюць чарговыя дажджы. Заняткі ў школах і універсітэтах Тунісу спыненыя ў сувязі з масавымі хваляваннямі, якія ахапілі краіну. Студэнты і навучэнцы выйшлі на вуліцы, патрабуючы працы. Беспрацоўе паводле афіцыйных звестак складае 13%, паводле неафіцыйных сягае 40%. Прэзідэнт Тунісу Зейн эль-Абідын Бен Алі паабяцаў стварыць 300 000 новых працоўных месцаў цягам 2 гадоў. Пратэстоўцаў уже назваў тэрарыстамі. Паводле прафсаюзаў у сутыкненнях з паліцыяй загінулі каля 50 чалавек. Вольга Кляўчэня, аб'ектыў. А мы вяртаемся да падзей у Беларусі. Нечаканае развіццё атрымала гучная справа Святланы Байковай, старшай следчай Генеральнай пракуратуры ў асабліва важных справах. Мінская пракуратура распачала крымінальную справу супраць ейнага адваката Міхаіла Волчака. Міхаіл Волчаку, які пабываў сёння на допыце ў сталічнай пракуратуры, інкрымінуюць разгалошванне звестак папярэдняга следства. Ягоная падабаронная займалася раскрыццём злачынстваў, звязаных з незаконным перапраўленнем тавараў праз мытню. Амаль год таму КДБ абвінаваціла яе ў перавышэнні паўнамоцтваў. Жанчыну арыштавалі. Цяпер жа ў небяспецы апынуўся і ейны абаронца, які не выключае, што ў сувязі з новымі акалічнасцямі могуць прыпыніць дзейнасць ягонай адвакацкай ліцэнзіі. Умовы ўтрымання
Умовы ўтрымання асобаў, абвінавачаных у арганізацыі масавых закалотаў, адпавядаюць нацыянальнаму і міжнароднаму заканадаўству. Так сцвярджае прэс-рэліз, які распаўсюдзіла амбасада Беларусі ў Брытаніі. Аднак сваякоў і тых затрыманых, якія знаходзіліся пэўны час у амерыканцы, гэты афіцыйны дакумент не пераконвае. Падрабязнасці ў Марціна Ярскага. Калі верыць беларускім дыпламатам, умовы ў следчым ізалятары КДБ гуманныя і цалкам адпавядаюць міжнародным стандартам. Нібыта не так страшна туды і трапіць. Медычная дапамога ў следчым ізалятары ажыццяўляецца ў адпаведнасці з заканадаўствам. Медычныя агляды праводзяцца штодня. Калі ёсць для гэтага медычныя паказанні, неадкладна прымаецца неабходнае лячэнне і прафілактычныя захады. Калі затрыманыя асобы не маюць асабістых лекаў, яны забяспечваюцца неабходнымі лекамі бясплатна. Эніра Браніцкая трапіла ў ізалятар КДБ пасля прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Пра ўмовы ўтрымання яна ведае не з афіцыйных справаздачаў. Цяпер яна сочыць за лёсам арыштаваных як праваабаронца. Праблемы ўніклаева з ціскам, ці нават федута з дыябетам. То есть, якая дапамога ім аказваецца, мы не ведаем. Гэта праблема, таму што калі патрэбен медычны нагляд увесь час, гэтага немагчыма атрымаць у СІЗО КДБ. Асобы, якія ўтрымліваюцца пад вартаю, карыстаюцца юрыдычнымі паслугамі для забеспячэння таго, каб іхныя правы на абарону былі ў поўнай меры рэалізаваныя. Искусственно создается ситуация, при которой я и конкретно еще защитник Дмитриева, адвокат Минина и еще другие адвокаты не попадаем к своим подзащитным. Что никто з іх не атрымлівае пісем, і мы ні ад кого з іх не атрымоўваем пісьмах. Это таксама праблема. Усе затрыманыя могуць атрымліваць неабмежаваную колькасць перадачаў з ежаю і асабістымі рэчамі, агульнаю вагою не больш за 30 кілаграмаў на месяц. Штодзённа зняволеныя карыстаюцца 2-гадзінным шпацырам і 8-гадзінным начным сном. Па міжнародных стандартах тыя прагулачныя дворыкі яны не адпавядаюць стандартам, конечно же, но ў параўнанні з другімі нашымі СІЗО больш-менш там. Это просто камера, такая же звычайная камера, только без потолка, скажем так, на улице. Паводле словаў бывалых сядзельцаў, у параўнанні з іншымі турмамі Беларусі, амерыканка, ізалятар КДБ, мае неблагі ўзровень. Аднак ці сапраўды ўсё там так прыгожа, як у прэс-рэлізах? Паверыць і праверыць гэта пакуль немагчыма. Марцін Ярскі, Аб'ектыў. Як выглядае свет праз краты, у Беларусі ведаюць не толькі крымінальнікі, але і настаўнікі, эканамісты, журналісты, інжынеры ды студэнты. А як абыходзяцца са зняволенымі ў краінах, што прытрымліваюцца дэкларацыі правоў чалавека, ды еўрапейскай канвенцыі супраць катаванняў і антычалавечага абыходжання. З герцагства Люксембург наш корэспандэнт Алесь Сіліч. Асцярожна дзверы адчыняюцца. І праз некалькі імгненняў мы на тэрыторыі турмы Шрасіх, адзінай у Люксембурзе. Высачэзны плот, калючы дрот, камеры назірання, усё як звычайна. Адзінае, што тут забараняецца журналісту, гэта здымаць твары зняволеных і называць іхныя рэальныя прозвішчы. Вязняў у Шрасігу крыху больш за 600, 95% з іх мужчыны. У сваю чаргу абарыгенаў тут толькі чвэрць, рэшта іншаземцы ці люксембуржцы іншаземнага паходжання. Для нас вельмі важна ведаць адразу некалькі моваў і ладзіць моўныя курсы для іншаземцаў, якія не валодаюць аніводную з моваў, на якіх размаўляюць у гэтай краіне. Акрамя моўных курсаў у распараджэнні зняволеных вось гэты камп'ютарны клас, а таксама клас артыстычнага навучання і гурток «Умелыя рукі», у якім былыя забойцы і злодзеі у вольны час лепяць вось гэтых керамічных свінак і сэрцайкі. Але ўсё ж такі... Самым папулярным заняткам ёсць відавочна спорт. У нашай турме мы яго разглядаем яшчэ і як эфектыўны сродак зменшыць напругу і пазбавіцца агрэсіўнасці. Пазбавіцца яе дапамагаюць спартовыя трэнажоры і футбол. Летам тэніс на цяпер заснежаным корце. Сродкам для змяншэння напругі лічаць тут і гэтыя фотавыставы лёгка, не зусім па сезоне апранутых дзяўчат. А таксама кніжкі, музыку, інтэрнэт. Прабачце, але я не дазваляю вам здымаць гэты пакой, бо чалавек, які тут жыве, цяпер адсутнічае. І таму я не магу спытаць яго, ці згодны ён на гэтыя здымкі. Беларусь Сяргей, які за здзейснены ім крадзеж у нецвярожым стане, атрымаў 2 гады, лічыць мясцовую турму амаль санаторыем, але ўсё ж чакае умоўна датэрміновага вызвалення. Если все будет хорошо, через месяц, думаю, выйти и сразу же ехать домой в Беларусь и работать, и учиться.
продолжать учебу. Я учился на высшее образование. И сейчас в академическом отпуске. Але нават у люксембургскай турме ёсць праблемы. Асноўнае – гэта гвалт і наркотыкі. Цалкам спыніць іх плынь у турме адміністрацыя не ў стане. І таму намагаецца хаця б супрацьстаяць распаўсюду невылечных хваробаў, каб наркаманы маглі уживать наркотики, але с пачуццём адказнасці. І таму мы займаемся пытаннем зніжэння рызыкі. Для гэтага працуе праграма ананімнага распаўсюду і абмену шпрыцаў. І ўсё ж галоўнае, як мяркуе турэмны бос, заўсёды памятаць пра тое, што аднойчы сённяшнія вязні выйдуць на волю, дзе мусяць зноў зрабіцца часткаю грамадства. Прызначэнне любой турмы, як лічаць тут у Люксембурзе, гэта выправіць злачынцу, ды прымусіць яго задумацца над тым, што такое свабода і наколькі важная яна ў жыцці, а зусім не прынізіць ці зрабіць з яго жывёліну, якой жыць-то не хочацца, а не тое, што чалавекам звацца. Досвед сапраўды варты пераймання. Але Селіч, аб'ектыў Люксембург. Сергей, герой нашага папярэдняга сюжэта, застаецца толькі пажадаць, каб пасля вяртання з люксембургскай вязніцы ён не трапіў у беларускую турму, бо ўражанні ад жыцця за кратамі на радзіме могуць быць зусім іншыя. Напрыканцы ж выдання традыцыйна прапаноўваем вашай увазе прагноз надвор'я на заўтра, 12 студзеня. У сераду па ўсёй краіне чакаецца няўстойлівае надвор'е. Яго абумовяць вільготныя паветраныя масы з паўднёвага захаду Еўропы. Магчымыя ападкі ў выглядзе дажджу і мокрага снегу. На большай частцы тэрыторыі туман. На дарогах галалёдзіца, вецер паўднёвы нямоцны, днём у паўночнай частцы краіны парывісты. У Мінску, Магілёве і Віцебску +1. У горадні на градус вышэй. У Гомлі чакаецца да +3. 4 градусы вышэй за 0 пакажуць тэрмометры ў Берасці. Атмасферны ціск складзе 759 мм ртутнага слупка. Пра падзеі ў свеце спорту гатовы вам распавесці мой калега Дмітрый Суханович. Я ж з вамі развітваюся. Усяго вам самага добрага. Да пабачэння. Навіну спорту ў аб'ектыве. Добры вечар. Вікторыя Азаренка ў чвэрцьфінале буйнога тэніснага турніру, які працягваецца на кортах аўстралійскага Сіднею. Сёння беларуска атрымала другую перамогу на спаборніцтвах, перагуляўшы ізраільцянку Шахар Пеэр 7-5, 6-3. В 1/4 Вікторыя згуляе з бельгійскай тэнісісткай Кім Клейстерс. На гэтым жа турніру ў мужчынскім парным разрадзе Максім Мірны і канадзец Дэніэл Нестер зазналі паразу ў сваім стартавым матчы ад французскага тандэму Жульен Беніто, Рышар Гаске 6-1, 6-7, 6-10. Працягвае набіраць асістэнцкія балы ў нацыянальнай хакейнай лізе Міхаіл Грабоўскі. У чарговым гасцявым двубоі ягонае Таронта было мацнейшае за Лос-Анджелес 3-2, а нашага суайчынніка прызналі першаю зоркаю матчу. На сканчэнні 5-й хвіліны трэцяга перыяду Грабоўскі ўзяў удзел у атацы, якая прынесла перамогу ягонай камандзе. Пасля стрэлу беларуса па браме суперніка першым на дабіванні паспеў ягоны напарнік па звяне расіянін Мікалай Кулевін. Кляновыя лісткі атрымалі ўжо 4-ю вікторыю ў 5 апошніх матчах і ўзняліся на 12-е месца ў усходняй канферэнцыі. Дэтройт, за які выступае Руслан Салей, выступіў у гасцях Каларада 4-5. Нягледзячы на паразу чырвоных крылаў, Салей няблага згуляў матчы супраць сваёй былой каманды. Беларус быў на пляцоўцы толькі падчас аднаго з 5 узяццяў брамы Дэтройту. Ред Уінг цяпер размесціліся на другім месцы на захадзе. Яшчэ ў гэтым туры згулялі дзве сустрэчы. Пітсбург дома саступіў Бостону 2-4, а Фінікс у гасцях перамог Сент-Луіс 4-3. Самая прэстыжная індывідуальная ўзнагарода ў футболе «Залаты мяч 2010» знайшла гаспадара. Найлепшым футбалістам паводле версіі FIFA прызналі гульца іспанскай Барселоны і зборнай Аргентыны Ліёнеля Мессі. У Цюрыху адбылася цырымонія ўзнагароджвання пераможцаў. «Залаты мяч» другі год запар атрымаў 23-гадовы Ліёнель Мессі, які абышоў двух другіх прэтэндэнтаў на прыз, таксама футбалістаў Барселоны Хавьера Эрнандеса і Андрэса Іньесту, якія, дарэчы, сталі чэмпіёнамі свету ў складзе зборнай Іспаніі. Узнагароду найлепшага трэнера мінулага года атрымаў настаўнік мадрыдскага Рэалу Жузе Мурынью. Ён пакінуў за спінаю коуча іспанцаў Вісенте Дель Боске і галоўнага трэнера Барселоны Жузепа Гвардыёлу. Найлепшую футбалісткаю 2010 года прызналі нападніцу зборнай Бразіліі да амерыканскага клубу Gold Pride Марту. 24-гадовая прадстаўніца Бразіліі атрымала ганаровую ўзнагароду FIFA ўжо 5-й раз запар.
Знакаміты і даволі скандальны гулец вяртаецца на радзіму. Рональдыньо ўсё ж такі працягне сваю кар'еру ў бразільскім фламэнгу. Аб гэтым сёння заявіла прэзідэнт клубу Патрисия Марым на адмысловай прэс-канферэнцыі. Мы рады обвестить, что отрымали Рональдыньо на наиближайшие 4 годы. Я хочу подяковать директорам клубу за профессионализм, проявленный ў хадзе перамоваў з итальянскими коллегами. Спадзяюся, что сам гулец дапаможа нашей команде ў барацьбе за наивысшейшие узнагароды чэмпіянату. Кантракт 30-гадовага паўабаронцы, цікавасць да якога таксама выказвалі бразільскія Грэміо і Палмейрас, а таксама англійскі Блэкберн разлічаны на найбліжэйшыя 4 гады. Фінансавыя дэталі пагаднення не паведамляюцца, але паводле бразільскіх сродкаў масавай інфармацыі футбаліст будзе атрымоўваць каля $500 000 за месяц. Тэрмін кантракту Рональдыньо з Міланам меў скончыцца ўлетку 2011-го. Таму відавочна, што рассанеры хацелі выручыць за плеймейкера хоць якія грошы. Таксама на гэтае рашэнне віцэ-прэзідэнта Мілану Адрыяна Галіяні паўплывала набыццё Антонія Касана, які мусіць замяніць бразільца на полі. Рональдыньо ў складзе Барселоны двойчы выйграў чэмпіянат Іспаніі, адзін раз лігу чэмпіёнаў, у 2005 годзе атрымаў узнагароды «Залаты мяч», у 2002 стаў чэмпіёнам свету. Беларускую Аліну Талай намінавалі ў Еўропе на званне найлепшай лёгкаатлеткі снежня. Еўрапейская федэрацыя лёгкай атлетыкі вылучыла Талай за бліскучы вынік і нацыянальны рэкорд у бегу на дыстанцыі 50 метраў з бар'ерамі 6,94 секунды. Пераможца вызначыцца паводле галасавання на сайце федэрацыі, прычым асобна будуць улічваць меркаванні 3 групаў прадстаўнікоў медыяў, экспертаў, статыстаў і грамадскасці. Наша бар'ерыстка канкуруе за званне лепшай у ліку 8 спартовак. Это галоўнае пра спорт. Пабачымся заўтра.